Зараз ля гомельскага аўтавакзала водителям трэба звертаць асаблівую увагу на знакі і разметку. Гэта звязана са змяненнем тут арганізацыі дарожнага руху. Цяпер з боку вуліцы Шаўчэнкі па вуліцы Курчатава уздоўж тэрыторыі паркоўкі арганізаваны аднабаковы рух. У адваротны бок ехаць можна толькі направа, у бок вуліцы Шаўчэнкі. На гэтым участку дарогі зараз знаходзіцца і новы светлафорны аб'ект, дзякуючы якому рух транспарту і пешаходаў стаў рэгулюемым. Выезд от автовокзала был нерегулируемый, и при движении транспорта создавались угрозы для безопасности дорожного движения. Также пешеходам, пешеходы переходили проезжую часть по нерегулируемому пешеходному переходу, что также подвигало их опасности и создавались предпосылки для наезда на пешеходов транспортных средств.